Вітаю, шановне спадарства. Чацвер 20 чэрвеня. З вами Вітаўт Сіўчык. Запрашаю на выданне праграмы «Белсадзум». Непаўналетніх змогуць накіроўваць у выхаваўчыя установы без рашэння суда. Палата прадстаўнікоў прагаласавала за скандальны законапраект. Усё далей ад Масквы. Арменія не возьме ўдзелу ў паседжанні АДКБ. Беларуская культура ў цэнтры Варшавы. На беразе Віслы зноў пройдзе гучна-фэст. Новае слова ў беларускай педагогіцы. Цяпер дзіця можа апынуцца ў адмысловай выхаваўчай установе не толькі ў выніку судовага выраку, але і паводле заявы ягоных бацькоў або апекуноў. Праект адпаведнага закону ў другім чытанні прыняла Палата прадстаўнікоў. Праект закону прадугледжвае комплекс захадаў для прафілактыкі правапарушэнняў і безнагляднасці непаўналетніх. У ім прапісалі катэгорыі дзяцей, з якімі будуць праводзіць індывідуальную прафілактычную працу, удакладнілі падставы змяшчэння непаўналетніх у адмысловыя выхаваўчыя установы, а таксама вызначылі іншыя моманты. Нагадаю, што паводле рашэння Палаты прадстаўнікоў непаўналетніх змогуць скіроўваць у выхаваўчыя установы без фармальнага рашэння суда. Адначасова чальцы палаты прагаласавалі за істотнае павелічэнне грашовых выплатаў на дзяцей і дадатковыя правы для некаторых катэгорыяў бацькоў. З намі на сувязі Павел Сапелка з праваабарончага цэнтру «Вясна». Спадар Павел, вітаю вас. Вітаю. Шчыра кажучы, калі я прачытаў вось гэтую нататку ад Палаты прадстаўнікоў пра законапраект, паводле якога дазволяць скіроўваць дзяцей непаўналетніх у выхаваўчыя установы нават без рашэння фармальнага суда, стала страшна, ведаючы рэаліі ў Беларусі. Патлумачце, калі ласка, што гэта можа азначаць на практыцы? В целом стоит, конечно, отметить, что специальные учебные, специальные лечебные воспитательные учреждения – это не колония, но мы в Весне несколько лет назад начали наблюдать за этими заведениями и пришли к выводу, что по тем ограничениям, по тому процессу, который там происходит, это, по сути, место лишения свободы. И мы критиковали ту ситуацию, которая существовала и до сих пор, потому что в эти учебные заведения, которые являются, по сути, местом лишения свободы, направляются не только дети, которые совершили преступление или хотя бы совершили преступления по форме, но не подпадали они в это время под ответственность из-за их возраста, но и те дети, которые там совершают, к примеру, административные проступки или действия, которые имеют признаки административных проступков. То, что сейчас это может быть уже без решения суда и без приговора суда, это, конечно, прямое нарушение прав ребенка, потому что семья – это естественная среда для воспитания детей. Это постулат, который, в общем-то, и так нарушается в Беларуси белорусскими властями. Там прапісана, што нібыта ў гэтую установу могуць скіраваць паводле заявы бацькоў альбо апекуноў. Але зноў-такі мы памятаем некаторыя скандалы, калі хацелі пазбаўляць бацькоўскіх правоў, таксама з палітычных матываў. І, здаецца, няма ніякай гарантыі, што, напрыклад, замест рэальных бацькоў прызначаць нейкіх апекуноў, а яны ў любы момант могуць скіраваць дзіця ў гэтую установу, тым самым тэрарызуючы яго і шантажуючы. Наколькі вось увогуле тут шырокі гэты спектр для такога шантажа маладога пакалення, каб яно ніяк не выказвалася, не праяўляла ніякай грамадскай актыўнасці? Я бы смотрел шире на это. Это в целом такой инструмент шантажа детей в целях какого-то, я не знаю, правильного поведения, правильного с точки зрения родителей, правильного с точки зрения учреждения образования, органов, которые надзирают за этими процессами, местных властей. И как это будет выглядеть, нам еще непонятно, мы это еще не видим. Но то, что это не добавит ничего хорошего в процесс продвижения и закрепления прав детей, это точно.
Будет ли это по политическим мотивам проходить? Ну, я уже давно перестал удивляться тому, как даже более безобидные вещи приспосабливают в целях политического преследования. Вот этот вариант, когда ребенка можно будет по заявлению родителя определить, по сути, вместо лишения свободы, он может заработать каким угодно образом. Те же родители могут быть поставлены перед выбором или добровольно отдать ребенка вот в эту почти колонию, или этот ребенок попадет в настоящую колонию, или те родители, которые сами должны быть объектом пристального внимания органов опеки, станут хозяином не только судьбы, не только процессов воспитания, но и хозяином свободы своего ребенка. Сапраўды гучыць гэта ўсё вельмі страшна. Разам з тым яшчэ адзін пункт гэтага законапраекту прадугледжвае аб'яднанне спецыяльных вучэбна-выхаваўчых установаў і лячэбна-выхаваўчых установаў. Кажуць, маўляў, праграма не адрозніваецца, таму няхай будуць і лячэбныя і звычайныя выхаваўчыя разам. Зноў такі выглядае гэта трошкі дзіўным, таму што сапраўды часам ведаем, што камусьці патрэбна лекаванне, камусьці не патрэбна. Цяпер збіраюцца ўсіх змясціць гэтых дзетак разам. Навошта, на вашу думку, потребна такая захада? Это очень странное решение, исходя из того, что, да, сегодня есть 3 специальных учебных и одно специальное лечебное учреждение. Специальное лечебное, это имеется в виду для тех детей, которые страдают алкоголизмом или имеют зависимость от других психоактивных веществ. И когда несколько лет назад вот это вот заведение, это кривическое спец-ПТУ, когда оно было закрыто на ремонт, и дети были переведены в Могилевское спец-ПТУ, то в Могилевском спец-ПТУ, как отмечали тамошние педагоги, настал хаос, потому что вот эти дети, которые имели разного рода зависимости, они, по словам педагогов этого учебного заведения, плохо влияли на остальных детей, которые находились в Могилевском спец-ПТУ. И, казалось бы, одно это могло бы уже предостеречь от таких шагов. Но, пожалуй, сейчас руководствуются какими-то необдуманными и непродуманными вариантами изменения этой системы. Хотя, по-моему, там думать надо было бы не о том, как смешивать учебные и лечебные заведения, а о том, как в целом создавать нормальную систему исправления детей, которые там, совершили преступления или признаки, или действия, содержащие признаки преступления. Падаецца ўвогуле, што гэта далейшая нейкая такая пабудова карнай сістэмы, калі людзей больш запужваюць, і цяпер ужо дзяцей запужваюць замест таго, каб умоўна, як павінна быць выхаваўчая нейкая сістэма для нейкага напраўлення. Яшчэ адзін момант, спадар Павел, мы ведаем, што псіхіка непаўналетніх, яна больш, скажем так, падвержаная нейкаму ўплыву, падвержаная таксама калі на дзіця ціснуць, то невядома, чым гэта можа скончыцца. Мы маем страшны выпадак з 2021 года, калі 17гадовы Зміцер Стахоўскі скончыў жыццё самагубствам праз тое, што быў абвінавачаны паводле палітычнага артыкулу за ўдзел у пратэсты. Потым следчы камітэт яшчэ апраўдваўся, рабіў выгляд, што яны не вінаваты і так далей. Няўжо вось у гэтай сістэме, вось у палаце прадстаўнікоў, у гэтых так званых сілавых органах не разумеюць, што далейшае такое запужванне можа прыводзіць да наступных трагедий? Ну, этим людям, в принципе, не приходится об этом сильно много думать, потому что не они, как правило, являются авторами законопроектов. Наши депутаты занимают такое особенное место среди депутатов всего мира. Они практически не пишут собственных законов, они только штампуют, утверждают те законы, которые предоставляют им заинтересованные ведомства. И это очень часто заметно, и в этой ситуации, наверное, это та же самая история.
вряд ли кто-то задумывался о правах ребенка, когда устанавливал, например, за преступления, связанные с оборотом наркотиков и психотропов, сроки для детей, сравнимые со сроками лишения свободы взрослых. Когда ребенку, вовлеченному в торговлю наркотиками, попавшему в самую страшную форму эксплуатации, по сути, вместо того, чтобы оказать помощь, назначали лишение свободы там, на срок в 9, 8, 10 лет, то, собственно говоря, тогда тоже не думали о правах ребенка. Вообще права ребенка – это такая достаточно специфическая область, где нужны знания, не только знания педагогики, которую там дает педагогическое учебное заведение, но еще и знания международного права. Спадар Павел, вялікі вам дзякуй за гэтую размову. Канешне, высновы сумныя, але такая цяпер рэчаіснасць у Беларусі, калі, як мы чулі, што часам не да законаў, то і законы адпаведныя пішуцца. Павел Сапелка, прадстаўнік праваабарончага цэнтру «Вясна», быў з намі на відэасувязі. Праваабаронцы «Вясны» прызналі палітычнымі зняволенымі яшчэ 15 чалавек. Сярод іх мытнік Яўген Гурыновіч, былы дырэктар санаторыю «Беларусь» у Друскеніках Андрэй Кобель і работніца гэтага санаторыю Элена Раманаўскеяне. Таксама іншыя асобы. Агулам у спісе «Вясны» цяпер 1411 палітвязняў. Іншыя навіны Беларусі і свету ў нашым аглядзе. Адзін з лідараў незалежнага саюзу палякаў у Беларусі палітычны вязень і журналіст Анджэй Пачобут стаўся ганаровым грамадзянінам Варшавы. Рада польскай сталіцы аднагалосна прыняла адпаведную пастанову. Анджэя Пачобута летась засудзілі на 8 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму, нібыта за распальванне варожасці. Пасля гэтага Польшча закрыла пункт пропуску Баброўнікі на мяжы з Беларусю. У Беларусь сярод ночы прыляцеў Расел Дламіні, прэм'ер-міністр афрыканскай краіны Эсватыні. Яго запрасіў беларускі калега Роман Галоўчынка. Гэты візіт мае статус працоўнага. Беларусь і каралеўства Эсватыні ўстанавілі дыпламатычныя стасункі днямі 4 чэрвеня. Сілы абароны Ізраілю сцвярджаюць, што забілі камандзіра атраду Хамас падчас аперацыі ў раёне Бейт-Ханун у сектары Газа. Ідзецца пра Ахмеда Хасана Сальме Аль-Суарху. Ён, паводле Цагалю, камандаваў адным з атрадаў падчас тэрактаў 7 кастрычніка летась. Да таго ж браў удзел у тэрарыстычных аперацыях супраць ізраільскіх вайскоўцаў. Арменія не возьме ўдзелу ў наступным пасяджэнні АДКБ 21 чэрвеня ў Алматы. Пра гэта паведаміла армянскае міністэрства замежных справаў. На імпрэзе пад старшынёўствам Казахстану міністры замежных справаў краінаў АДКБ абмяркуюць міжнароднае развіццё, узмацненне каардынацыі ў замежнай палітыцы ды іншыя пытанні. У гонар 30-годдзя так званага зайчыка Нацыянальны банк Беларусі выпусціць юбілейныя манеты. Залатых манетаў плануюць адчаканіць 10 000 штук, а срэбных 20 000. У 1994 годзе беларускі рубель стаўся адзіным законным плацёжным сродкам у Беларусі. У той час на купюрах друкавалі прадстаўнікоў беларускай фауны. Іх называлі зайчыкамі паводле выявы на 1-рублёвай банкноце. 29 чэрвеня ў Варшаве будзе гучна. На набярэжнай Віслы пройдзе вялікі гучна-фэст. На музычнай сцэне выступяць гурты «Разбітае сэрца пацана», «Лейбонік», «Ночы» і «Сіндром самазванца». Традыцыйна гучна-фэст – гэта сінтэз музыкі, літаратуры ды іншых відаў мастацтва, а таксама актывізму. Арганізатар фэсту – Free Belarus Center, Цэнтр вольнай Беларусі. Спадарства, падрабязней распавесці пра гучна-фэст. Я хацеў бы запрасіць да нашай размовы спадара Івана Мароську, прадстаўніка Free Belarus Center. Спадар Іван, вітаю вас. Вітаю. Скажыце, калі ласка, што ўвогуле ў сябе будзе ўяўляць гэтая імпрэза на беразе Віслы ў Варшаве? Ну, мы рыхтуем такі вялікі фестываль. Гэта фестываль, які не проста музычны фестываль, гэта фестываль з кампанентамі рознымі, рознай музычная сцэна, літаратурная сцэна і галоўны наш такі
галоўная мэта, я бы так сказаў, нашага фестывалю — гэта паказаць беларускі трэці сектар, беларускі грамадскі сектар, да, і там у нас шмат розных сацыяльных актыўнасцяў, вялікая пляцоўка сацыяльных актыўнасцяў, беларускіх НДА, беларускіх розных ініцыятываў, якія таксама будуць прадстаўлены на гучнафэсце. На вашу думку, чаму ўвогуле вось беларусам, якія жывуць у Варшаве, агулам у Польшчы, альбо можа хтосьці прыедзе ў Варшаву нават у гэты дзень, варта наведаць гэты фэст? Што ён там можа адчуць? Галоўная мэта, якую мы ставім для сябе, гэта не толькі нейкая забаўляльная, да, функцыя фестывалю. Гэта і яшчэ такая, ну, не ведаю, праява, да, беларусаў, якія тут апынуліся ў Польшчы, жывуць у Польшчы, праява сябе ў гэтай прасторы, таму мы не выпадкова выбіраем месца правядзення, да, то бок гэта цэнтр Варшавы, гэта Вісла, гэта адкрыты open-air, адкрытая пляцоўка, куды можна, ну, патрапіць, завітаць проста без, ну, уваход вольны і уваход ніяк не закрыты. Таму, прынамсі, мне падаецца, добра прыйсці на гучнафэст, каб пабачыць, што ўвогуле адбываецца ў беларускім і сучасным мастацтве, і ў беларускай музыцы, і ў беларускай літаратуры, і ў беларускім трэцім сектары, і ў беларускім актывізме. Пабачыць гэта ўсё, адчуць гэта ўсё і таксама праявіць сябе, паказаць, не ведаю, паказаць жыхарам Варшавы і гасцям Варшавы вось гэтую Беларусь не Лукашэнкі, а сучасную Беларусь, дэмакратычную Беларусь, і сучаснае беларускае дэмакратычнае грамадства, еўрапейскае, вольнае, мне падаецца, крэатыўнае, творчае. Вось для гэтага. Спадар Іван, мы ведаем, што ў Беларусі, ну, пануюць тыя ўмовы, якія ёсць. Ёсць вельмі таксама моцная цэнзура культуры. Творцы не могуць свабодна выказвацца, не могуць вось так, напрыклад, у Менску на беразе Свіслачы ўзяць і зрабіць нейкі такі фэст, дзе будуць выказваць свае думкі абсалютна свабодна. На вашу думку, вось гэтыя ўсе падзеі, якія адбываюцца цяпер, ну, трошкі вымушана, так, у дыяспары, ці яны ўвогуле могуць служыць нейкім такім, ну, не ведаю, прыкладам для будучыні ўнутры краіны, так, ці гэта ўвогуле будзе магчыма, каб узяць, не ведаю, гэтыя мадэлі, якія тут выпрацоўваюцца, напрыклад, у Варшаве, у Вільні, у іншых замежных гарадах, каб потым іх пераносіць у Менск, Горанню, Магілёў і гэтак далей? Ну, мне здаецца, што галоўнае, да, у тых абставінах, які мы апынуліся, калі гэтыя актыўнасці немагчыма рабіць у Беларусі, іх не трэба спыняцца іх рабіць. Трэба рабіць сваю справу. Музыкі павінны, калі яны могуць, да, у гэтых умовах складаных і маральна, да, працягваць займацца сваёй творчасцю. Мастакі, мастачкі павінны займацца сваёй творчасцю. І гэта мне падаецца, на маю думку, калі беларускія творцы ці беларускія актывісты, не ведаю, ці гэта беларускі тэатр, беларуская музыка, наўпрост, не ведаю, беларускі гастрабізнес, да, і ці іншы нейкі бізнес, дзе б ён не рабіўся, калі ён робіцца беларусамі, гэта беларускае. І да, ну, мне здаецца, тыя мадэлі і той досвед, які мы атрымліваем усе ў эміграцыі, ён, канешне, ну, будзе патрэбен для новай дэмакратычнай Беларусі, но і рабіць гэтую справу беларускую эміграцыі таксама трэба, каб нашы сябры і палякі, і літоўцы, не ведаю, розныя замежнікі бачылі вось Беларусь як еўрапейскую краіну, беларусаў як частку Европы, і выбудоўвалі гэтыя асацыяцыі, да, з беларусамі, вось з намі, да, менавіта, з творчымі, з дэмакратычнымі, з цікавымі, сучаснымі, а не выбудоўвалася гэтае адчуванне, што Беларусь — гэта рэжым Лукашэнкі, бо гэта не так. Таму, мне здаецца, лепшае, што можна рабіць, не спыняцца, рабіць сваю справу, рабіць ее добра і, ну, дбаць пра будучыню, ну, і рабіць гэта тут і зараз.
Кажа Іван Мароська, прадстаўнік Free Belarus Center. Спадар Іван, дзякуй вялікі за гэтую размову. Дякую. Спадарства, вялікі дзякуй вам за прагляд Белсат Зуму. Для вас працаваў Вітаўт Ціўчык. Зычу ўсім добрага вечара.